На Белсаті новини. Коротко про головне розповіду я, Юлія Лобанова. Вітаю. Лідери європейських країн збираються на екстрений саміт у справі урегулювання ситуації в Україні. Попередня подія запланована у Парижі на 17 лютого, повідомили 4 криниці Reuters. Подстава для сустрэчы – асцярогі, што Злучаныя Штаты прасоўваюць мірныя перамовы з Расіяй без удзелу Еўропы. Палітыкі маюць выпрацаваць агульную стратэгію. Нягледзячы на тое, што Вялікая Брытанія выйшла з еўразвязу, прэм'ер-міністр гэтай краіны возьме ўдзел у сустрэчы. Да абмеркавання далучыцца і генеральны сакратар НАТО Марк Рутэ. Ён адзначыў на Мюнхенскай канферэнцыі бяспекі, што Еўропа павінна выступіць з добрымі прапановамі наконт забеспячэння міру ва ўкраіне, калі хоча ўдзельнічаць у перамовах пад кіраўніцтвам ЗША. Святлана Тихановская сустрэлася з вярхоўным камісарам ААН па правах чалавека падчас Мюнхенскай канферэнцыі бяспекі. Беларуская дэмакратычная лідарка прапанавала яму далучыцца да справы аб вызваленні палітвязняў. Гэтаксама на палях Мюнхенскай канферэнцыі бяспекі Тихановская сустрэлася з генералам Кітам Келлагам. У адміністрацыі Дональда Трампа яго прызначылі спецпасланнікам ЗША ў справе Украіны і Расіі. Сярод іншага, Келлаг адказвае за пытанне мірных перамоваў наконт Украіны. Палітыкі абмеркавалі магчымасць прызначэння спецпасланніка ў справе Беларусі, важнасць уключэння беларускага пытання ў перамовы наконт Украіны, падтрыманне незалежных медыяў і грамадзянскай супольнасці. Да таго ж Святлана Тихановская падзякавала ЗША за вызваленне з беларускай турмы 3 палітвязняў. Год без Алексея Навальнага. У памяць пра апазіцыйнага палітыка ў дзясятках краінаў свету ладзяць акцыі. У Расіі яны не анансаваныя. На радзіме Навальнага ўнеслі ў спіс тэрарыстаў і экстрэмістаў. Тым не менш, на магілу палітыка раніцай прыходзілі людзі з кветкамі. Алексей Навальны памёр летась 16 лютага ў калоніі на Ямале. Следчы камітэт канстатаваў натуральную прычыну скону. Хаця перад смерцю у палітвязня былі болі ў жываце, ён ванітаваў і яго курчыла. Паплечнікі Навальнага лічаць, што гэта было забойства. Цела палітыка не аддавалі маці 9 дзён, спрабуючы схіліць да патаемнага пахавання. У 2021 Алексей Навальны добраахвотна вярнуўся ў Расію з Нямецчыны, дзе праходзіў лячэнне пасля спробы атручвання на радзіме. Лабараторныя аналізы паказалі наяўнасць у ягонай крыві нервова-паралітычных рэчываў. Алексей Навальны асуджаў атачэнне расійскага прэзідэнта Владзіміра Пуціна і выкрываў багацце набліжаных да яго высокапастаўленых чыноўнікаў. Павышэнне ўзроўню радыяцыі не зафіксавана. Да такой высновы прыйшлі эксперты МАГАТЭ пасля абследавання месца ўдару беспілотніка ў саркафаг Чарнобыльскай АЭС. Дрон атакаваў Чарнобыльскую АЭС у ноч на 14 лютага. Удар прыйшоўся на сховішча над 4-м энергаблокам, што пашкодзіла вонкавую абалонку канфайнменту, ахоўнай аркі для ізаляцыі радыёактыўных матэрыялаў. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі заявіў, што напад быў здзейснены расійскім бокам з выкарыстаннем беспілотніка за скепкава-фугаснай боегалоўкай. У Крамле абвінавачанне зняпраўджваюць. Апроч сталіцы на артызіанскую ваду перавядуць і іншыя беларускія гарады. Найперш абласныя цэнтры, затым чарговыя буйныя населеныя пункты. Пра гэткія планы распавёў старшыня адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрый Крутой. Ажыццявіць праект паводле чыноўніка плануюць у наступную пяцігодку. Дзеля гэтага заменяць інфраструктуру, зробяць новыя свідравіны і усталююць абсталяванне. Менск перавялі на артызіанскую ваду 10 студзеня. Ва ўрачыстым пуску вады браў удзел Лукашенка. Як пазней стала вядома, хворы на грып. Падтрымаць беларускіх жанчын за кратамі і паклапаціцца пра іх. Праект «Хуткая гуманітарная дапамога» абвясціў збор сродкаў да 8 сакавіка. Сабраць запланавалі прынамсі 8 тысяч еўраў. Гэтак на кожную жанчыну выдаткуюць 150 еўраў. Грошы пойдуць на пакупку гігіенічных сродкаў, лекаў, базавых рэчаў ды іншых неабходных прадметаў, што зробяць зняволенне больш камфортным. Донат можна зрабіць на старонцы stranafund.org. Арганізатары папярэджваюць: не карыстайцеся пры ахвяраванні беларускімі і расійскімі банкаўскімі картамі дзеля вашай бяспекі. Крэатыўнае затрыманне. У Перу паліцыянт пераапрануўся ў касцюм капібары, каб злавіць наркадылера з доказамі злачынства. Дзеля аперацыі працаўнік праваахоўных органаў нават разыграў сцэнку.
Некаторы час капівара прагульвалася па вуліцы, пасля чаго пагрукала ў дзверы да падазраванага, пранікла ў памяшканне і ажыццявіла затрыманне. На месцы знайшлі 1700 упаковак з наркотыкамі. Гэта не першы раз, калі перуанская паліцыя выкарыстоўвае карнавальныя касцюмы падчас святаў. Раней у часе рэйдаў супраць наркагандляроў пераапраналіся ў чалавека-павука, капітана Амерыку, Тора і чорную ўдаву. Спадарства, даведацца актуальныя навіны вы можаце і ў нашым тэлеграме. QR-код на вашых экранах. Падпісвайцеся на канал, калі вы жывеце не ў Беларусі, каб быць у курсе апошніх падзеяў. У мяне на гэтым усе навіны. Зычу добрага дня, да сустрэчы на Белсаце.